той, як аб'явіў байкот Лукашэнку, да чаго рыхтуе сілавікоў міністр Кубракоў і чаму схапілі айцішніка, які актыўна нахвальваў ўладу. А таксама новая порцыя пазітыву ад легендарнага Маляваныча. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Пасля дня маўчання Лукашэнка аб'явіўся на кліматычным саміце ў Дубаі. Там ён ужо паспеў пабачыцца з кіраўнікамі афрыканскіх краін, а таксама перакінуўся слаўцом і з прэзідэнтамі Азербайджана і Сербіі. Прапаганда вельмі імкнецца падаць гэта як сапраўднае прызнанне і поспех. Маўляў, якая міжнародная ізаляцыя, вы паглядзіце, як прымаюць Лукашэнку. Да яго ж чарга стаіць. Але ж тут больш важна, хто менавіта стаіць у той чарзе. А стаяць у ёй знаёмыя ўсім краіны. Экватарыяльная Гвінея, Зімбабве, Бацвана, Кенія і гэтак далей. Ну і сваё стаўленне да Лукашэнкі прадэманстравалі краіны суседкі Беларусі. Прэзідэнты Польшчы, Літвы і Латвіі прынцыпова не ўдзельнічалі ў агульным фота кіраўнікоў дзяржаў. Такі байкот яны адкрыта патлумачылі прысутнасцю Лукашэнкі і яго саўдзелам у вайне. Як заявіў літоўскі прэзідэнт Наўседа, цытата, гэта называецца сямейным фота, але Лукашэнка не належыць да той сям'і, да якой мы хочам належаць. Канец цытаты. Лукашэнку, у сваю чаргу, ад агульнага фота адмаўляцца не стаў, але тут паказальная яго кампанія. Вось Лукашэнка, справа ўнізе, зноў жа ў атачэнні сваіх афрыканскіх сяброў. Таксама Лукашэнка нават выступіў на гэтым саміце. У сваёй прамове, як мы і прадказвалі, ён паскардзіўся на санкцыі. Маўляў, Беларусь – гэта ж лёгкія Еўропы, а Еўропа з намі – вось так. Праўда, тут дадаму, што санкцыі – гэта ж адказ на канкрэтныя рэчы, рэпрэсіі і вайну. І як пазбавіць ад іх зразумела ўсім. Выпускайце палітвязняў, спыняйце саўдзелу расійскай агрэсіі і не будзе ніякіх санкцый. І сам Лукашэнка гэта таксама вельмі добра разумее. Так што тут яму варта б скардзіцца не на абстрактны захад, а на самога сябе. Ну, альбо хаця б на Пуціна. Пакуль Лукашэнка ў Эміратах, за Беларусю прыглядваюць прэм'ер Галоўчанка і старшыня Савета Рэспублікі Наталя Качанова. Апошняя развіла надзвычайную актыўнасць. За два дні яна паспела і Лукашэнку пахваліць, і з сілавікамі пазасядаць. Учора Качанова выступіла перад работнікамі Нафтана, якім расказала пра цяжкую долю Лукашэнкі. Вось вам цытата, разумейце яе, як хочаце. Некаму здаецца, што прэзідэнтам быць лёгка, паверце, гэта не праца, гэта жыццё, якое трэба аддаць сваёй краіне і свайму народу. І толькі тады будзе вынік. А калі лічыць, што гэта праца, то атрымліваецца, на жаль, так, як у некаторых краінах. Канец цытаты. А як атрымліваецца ў некаторых краінах, чыноўніца так і не ўдакладніла. Сёння ж Качанова ўзяла ўдзел у пасяджэнні калегіі Міністэрства ўнутраных спраў. Там галоўнай тэмай былі дэпутацкія выбары, якія пройдуць у лютым 2024 года. Галоўная задача сілавікоў – не дапусціць аніякіх пратэстаў. Пра гэта адкрыта сказаў міністр Кубракоў. Карацей, улады сілавікі па максімуму рыхтуюцца да магчымых праблем, што, шчыра кажучы, дзіўна, бо і раней у больш мяккія часы дэпутацкія выбары не былі нейкім трыгерам для масавых пратэстаў. Цяпер жа, калі ўсе гайкі закручаныя, верагоднасць народных хваляванняў, дык і ўвогуле зведзеная да мінімуму. Але ж 20-ты год так напалохаў улады, што яны вырашылі максімальна страхавацца ад любых сюрпрызаў. Перафразуючы вядомую прымаўку, апаліўшыся на прэзідэнцкіх выбарах, Лукашэнка і яго прыхільнікі цяпер дзьмуць на дэпутацкія. Хваліў Лукашэнку, але не дапамагло. Губазік уламіўся да Гамельчука Юрыя Баля. 38-гадовы мужчына працаваў дырэктарам IT-кампаніі, асноўнымі кліентамі якой былі дзяржпрадпрыемствы. Баль актыўна падтрымліваў уладу і ўсе яе дзеянні ў сацсетках. Ён Лукашэнку хваліў, віншаваў з савецкімі святамі і дзякаваў пра ўладнай Беларусі. Нядаўна Баль атрымаў падзяку ад кіраўніка Гомельскай вобласці і сам падумваў балатавацца ў мясцовыя дэпутаты. Цяпер жа сілавікі назвалі яго БЧБ-дырэктарам і прымусілі здымацца ў пакаяльным відэа. Як жа так? А вельмі проста. Па злой іроніі лёсу, адданы Лукашэнкавец меў у сацсетках старыя падпіскі на рэсурсы, якія цяпер улады прызналі забароненымі. Так што, пасля затрымання ўсіх прыніжэнняў, фанату Лукашэнкі чакае суд і штраф альбо суткі ў невыносных умовах. Ну і таксама гэтае затрыманне паставіць крыж на марах Баля пра дэпутацкае крэсла.
Мужчына звадзіў знаёмых у брэсцкую крэпасць і атрымаў праблемы. Яму выставілі даволі нечаканае абвінавачванне. Маўляў, праводзіў экскурсію, а гэта, аказваецца, забаронена. Экскурсаводамі могуць быць толькі супрацоўнікі мемарыяльнага комплексу. Бо інакш ёсць рызыка, што турыстам раскажуць скажоную версію гісторыі. Што там сказіў той мужчына, не паведамляецца. Але ў выніку за экскурсію па крэпасці яго абвінавацілі ў незаконнай прадпрымальніцкай дзейнасці і аштрафавалі на 1100 рублёў. Мужчына тлумачыў, што вадзіў па крэпасці не турыстаў, а сваіх сваякоў, але ж суд яму не паверыў. Прычым разглядалі справу проста на юрфаку мясцовага ўніверсітэта. Напэўна, каб паказаць і нагадаць студэнтам, у якой сістэме ім прыйдзецца працаваць пасля заканчэння навучання. Іншы паказальны суд прайшоў у Баранавічах. Мясцовых жыхара за нейкія каментары абвінавацілі ў абразе Лукашэнкі. І каб лішні раз папалохаць моладзь, яго судзілі проста ў актавай зале мясцовага каледжа, куды нагналі студэнтаў. Само сабою, мужчыну прызналі вінаватым. Вырак – 1 год калоніі. Проста на вачах студэнтаў на яго накінулі кайданкі і вывелі ў суправаджэнні міліцыі. Вось такая беларуская прафілактыка. Таксама ў Брэсце прайшоў хапун сярод студэнтаў. Затрымалі 15 чалавек, у інтэрнатах правялі ператрусы. Чацвярых чалавек пакінулі ў ізалятары, астатніх пазней адпусцілі. Вінавацяць маладзёну ў распаўсюдзе экстрэмізму, нацызму і кантэнту для дарослых. Прасцей кажучы, у іх праверылі перапіскі і знайшлі, да чаго прычапіцца. Затрыманыя цяпер чакаюць суда. Бязлітаснае каханне. 71-гадовая баранавіцкая пенсіянерка знайшла сабе кавалера ў інтэрнэце. Пачыналася ўсё прыгожа. Гэта казаўся трохі маладзейшы за яе амерыканец. Мужчына расказваў, што яму 58 гадоў і ён працуе доктарам у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Парачка перапісвалася некалькі месяцаў, доктар нават пачаў называць беларуску сваёй жонкай. Мужчына абяцаў, што прыедзе яны разам адкрыць у Беларусі ўласную клініку. Для гэтага ён нават вырашыў пералічыць жанчыне буйную суму грошай, якія зарабіў ад апошняй пастаўкі медыцынскага абсталявання ў Турцыю. Каб атрымаць грошы, пенсіянерка мусіла перавесці 700 даляраў на спецыяльны рахунак. Так яна і зрабіла. Але, як вы напэўна ўжо здагадаліся, гэта быў звычайны развод. Аказалася, што няма ані кахання, ані доктара, ані грошай. Ды і на сустрэчу да пенсіянеркі ніхто не прыедзе, бо ў Беларусі на псеўдадоктара завялі крыміналку за махлярства. Неверагодная гісторыя вяртання. У сям'і з-пад Маладзечына знік руды кот Моця. Ён раней быў аматарам пагуляць, але цяпер выправіўся на нейкія сур'ёзныя прыгоды. Кот знік аж на 2 гады. За гэты час гаспадары страцілі надзею на вяртанне гадаванца і нават завялі новага коціка. Але ж, як высветлілася, трэба было проста пачакаць. Аднойчы раніцай муж выйшаў на двор і сустрэў там, напаў жывога Моцю. Падобна было, што кот прыйшоў па дапамогу, бо выглядаў вельмі дрэнна. У яго былі заплюшчаныя вочы, выдраны кол, практычна не адкрывалася сківіца. У першыя дні кот нічога не еў, ён мог толькі піць. Але дзякуючы лячэнню ветэрынара і клопату гаспадароў, кот паступова крыяў. Цяпер галоўнае пытанне, ці адважыцца ён на новы загул. Беларуская малочка і змеі. У гродзенскім зоапарку паказалі незвычайную працэдуру. Аказваецца, мясцовых змей купаюць у малаце, у самым прамым сэнсе. Па словах спецыялістаў, такія малочныя ванны вельмі важныя. Яны патрэбныя, каб увільгатніць далікатную і адчувальную скуру рэптылій, якая можа пацярпець падчас лінькі. Вы не паверыце, але ў расійскім Пецярбургу зноў згарэў беларускі аўтобус. Гісторыя трагікамічная, бо аўтобусы МАЗ палыхаюць у Расіі амаль што кожны месяц. Асабліва часта яны загараюцца чамусьці на вуліцах Пецярбурга. Гэтая гісторыя дайшла нават да Лукашэнкі. Ён, дарэчы, адразу знайшоў вінаватых, прычым на расійскім баку. Маўляў, усе праблемы ад таго, што расійскія спецыялісты проста кепска абслугоўваюць беларускія аўтобусы. У Беларусі правялі 4 унікальныя аперацыі.
У РНПЦ дитячої хірургії чотирьом малим пацієнтам коректували проблеми з серцем, а докладній – аномалію Епштейна. Гэта вельмі рэдкі і небяспечны парок сэрца, які характарызуецца надзвычай высокай смяротнасцю. У працы ўдзельнічаў вядомы кардыяхірург са Швейцарыі прафесар Калангос. Адна з аперацый увогуле была зробленая ўпершыню ў гісторыі беларускай медыцыны. Усё прайшло добра, так што мы таксама спадзяёмся на лепшае і жадаем маленькім пацыентам здароўя. Ну і на развітанне, каб трошкі падняць настрой у гэтыя непростыя часы, новая прыпавесць ад легендарнага маляваныча. Беражыце сябе, сябры, усё будзе добра. Адзіная птушка, якая асмельваецца дзяўбсці арла, гэта крумкач. Ён садзіцца арлу на спіну і ўпіваецца ў яго шыю. Але арол не змагаецца з крумкачом. Ён не скідвае яго, не марнуе свой час і сілы. Ён проста раскрывае крылы і падымаецца ў нябёсы. І чым вышэй палёт арла, тым менш паветра застаецца крумкачу. І ў рэшты рэшт ён звальваецца ўніз. Не марнуйце свае сілы і час на крумкачоў. Не дзейнічайце, як іншыя. Заставайцеся сабой. Памятайце ў Караткевіча. Рабі нечаканае. Рабі, як не бывае. Рабі, як ніхто, і ты пераможаш. Усё будзе добра. Вось такія навіны. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі, выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канечне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Добрых выходных!